вечер, девчонки и хлопчики. Рмау! Привітанне, маленькие! И все ж я рада, что у колыханцы засталася. О, тебе у нас подобается? Калі б не падабалася, я б даўно от вас пайшла. Думаю, перш за ўсё, тебе цікава гуляць со мной. Ну и з усімі астатнімі, вядома. С тобой гулять бывает цікава, безумоўна, калі ты ў добрым настроі. А вось на Даніка нават просто глядзець прыемна. Такі прыгожы хлопчык, такі выхаваны. А дядуля добродей, скажешь, не выхованы? Ды вядома, выхаваны. І столькі ўсяго ведае. Мне вельмі цікава яго слухаць. А Буслик, а Яна, Элина? Топа, вы мне ўсе падабаецеся. А яшчэ мне вельмі падыходзіць, што вы адразу пасля калыханкі спаць кладзецеся. О, ось цікава. А мне якраз гэта не вельмі падыходзіць, бо мне даволі часта спаць так рана ісці не хочацца. У мяне шмат спраў неадкладных на вечар збіраецца. А гэта таму, што ты не вельмі арганізаваны. Я вось усе свае справы цудоўна паспяваю зрабіць, а ўвечары мне ўжо спаць хочацца. І што гэта тебе так рана на сон цягне? А хіба ты не ведаеш, што кацінам вельмі многа спаць трэба? Не ведаю. А многа гэта колькі? Больш, чым деткам? Калі кацяняты толькі нараджаюцца, яны спяць амаль увесь час. Прачынаюцца толькі, каб падсілкавацца. Атрымліваецца, маленькія коцікі спяць Прыблізна 23 гадзіны ў суткі. Нішто сабе! Наколькі я памятаю, у сутках усяго 24 гадзіны. Усё правільна? Значыцца, кацяняты амаль усё маленства праводзяць у сне? Можна і так сказаць, таму яны хутка растуць. А дарослыя каты і кошачкі? Яны таксама спяць вельмі многа. Колькі? Дамашнія каціны, якім не трэба клапаціцца пра ежу, могуць спаць па 20 гадзін у суткі. Гэта здаровыя коцікі столькі спяць? Абсалютна. Чулі, сябры? Калі вы бачыце, што ваша любімая хатняя кошачка ўсё спіць і спіць, не хвалюйцеся, яна не захварэла. Просто кацінам трэба значна больш сну, чым, напрыклад, вам. Гэта ты правільна дзеткам растлумачыў, Топа. Рыся, а ты што, таксама спіш па 20 гадзін у суткі? Не сплю. А як у цябе гэта атрымліваецца? Я ж не зусім звычайная рысь. Дакладней, зусім незвычайная. Значыцца, у цябе ёсць свае сакрэты. Як паспець адпачыць за меншы час? У многіх істот ёсць сакрэты сну. Добрый зорны вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Рыся і Топа. Салют, Ілінка. Прывітанне, Рмау. Сябры, дапамажыце. З радасцю. А чым? Ды я новае заданне ад Марса Нептунавіча атрымала. Якое цікава? Расказаць пра якія-небудзь незвычайныя здольнасці зямных істот. І што тут складанага? Ды я ніяк не магу з тэмай вызначыцца. У вас усе такія цікавыя. Эліна, а мы з Рысей толькі што пра сакрэты сну размаўлялі. І што ў сне можа быць сакрэтнага? А тое, што некаторыя зямныя істоты абыходзяцца амаль без сну. Не можа быць. Без сну могуць існаваць толькі роботы. Эліна, калі Рыся гаворыць, яна ведае. Ну і дзівосы. Рыся, хуценька дзяліся інфармацыяй. Я паслухаю і падумаю, ці можна на гэтую тэму напісаць навуковую працу. Можна, лічу і не адну. Вось, напрыклад, добра знаёмыя ўсім дэльфіны. Што? Яны мала спяць? Лічы зусім не спяць. Як гэта магчыма? Дэльфінам патрабуецца дыхаць. Для гэтага яны рэгулярна ўсплываюць на паверхню за чарговай порцыяй паветра. Ой, атрымліваецца,
Ім і спаць няма калі. А я про что? Прыходзіцца ўвесь час вынырваць, каб удыхнуць. Каб дельфины могли дыхать подчас сну, паўшар'і іх мозгу спяць по чарзе. Значыцца, можна лічыць, што дельфіны ніколі не спяць? Во дзівосы! А гэта ты яшчэ не чула пра сваякоў нашага бусліка. А што ў іх са сном адбываецца? Яны падчас пералётаў здольныя час ад часу засынаць, не апускаючыся на зямлю. Вось гэта магчымасці! Ляцець і спаць адначасова? Вось гэта сапраўдныя дзівосы! Такі сон у птушкі можа доўжыцца да 10 хвілін. Стомлены бусел перамяшчаецца ў цэнтр птушынага касяка і дрэмле. А як жа ён захоўвае напрамак і вышыню палёту? У гэтым яму дапамагае слых. Ну, Рыся, такіх цікавых фактаў пра сон зямных істот я яшчэ ніколі не чула. Праца атрымаецца, што трэба. Яшчэ лічыцца, што амаль не спяць добра знаёмыя нам мурашы. Зусім не спяць? Ніколі? Калі яны і засынаюць, то не больш на 1-2 хвіліны. Мурашы такія маленькія. Можа, ім і хвіліначкі хапае? Сон зямных істот. Так і назову сваю навуковую працу. Ой, прачуваю, адзнаку атрымаю найвышэйшую. Пайду пісаць зараз жа. Так хочаш пачаць, што нават мульцік з намі глядзець не будзеш? Не, ад прагляду зямнога мульціка я ніяк не магу адмовіцца. А праца крыху пачакае. Тады давайте глядзець. Давайте. Ой, якія цікавыя былі мульцікі. Зараз, паколькі нам і дзеткам патрабуецца адпачынак, каб заўтра быць бадзёрамі і вясёлымі, час чысціць зубкі, мыць тварыкі і класціся спаць. Так, мы ж не мурашы і не дельфіны. Тады на касмічнай хуткасці спяшаемся ў ложачкі. А я яшчэ пачытаю некалькі хвіліначак пра сон зямных істот. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння! І зорных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.